Жыхарку аграгарадка Жамчужны Ганну Дубоўскую ўсё жыццё цягнула да рукадзеля. Яна шыла мяккія цацкі, адзенне, вязала жаночыя сумачкі, а пайшоўшы на пенсію, афіцыйна зарэгістравалася як рамеснік і пачала рабіць незвычайных лялек з капронавых панчох. Ідэю падгледзела ў інтэрнэце і за год у творчым парыве стварыла каля сотні аўтарскіх лялек, ніводная з якіх не паўтараецца. Думаю, смогу я или не смогу это сделать. Муж говорил, надо попробовать. Я попробовала. Первый мой домовичок получился, мне понравился. Потом дочь сказала, а мне? Ну и пошло, и поехало. Больш за ўсё Ганне Івановне падабаецца рабіць разнастайныя бярэгі для дома, дамавікоў і дамавятаў, бабак-ёжак, а таксама дзядуляў і бабуль, прадстаўнікоў розных прафесій і так званых дам на чайник. Куколка, вот эта грелочка считается. Ну и она вот чайник большой, я делаю на большие чайники. Вот, пожалуйста, становится и принимайте гостей, и будет очень красиво. На выраб адной лялькі ідзе прыкладна тыдзень, кожная з іх на драцяным каркасе і можа прымаць любую позу. А вось якім будзе твар і характар будучай лялькі, гэта для майстрыхі заўсёды сюрпрыз. Адно вядома наперад, лялька абавязкова будзе несці людзям радасць. Это очень трудоемкая работа, на нее уходит очень много времени. И каждому персонажу нужно особое какое-то внимание. Ну, мои куклы все добрые. Бабы-ёжки и все, они все излучают добро, все любят друг друга. Девчата, которые покупают у меня, они говорят, что хочется взять в руки, пожмакать, как говорится. Лялькі Ганны Дубоўскай ужо жывуць у многіх дамах розных куткоў Беларусі. Спыняцца на гэтым майстрыха не збіраецца. Гаворыць, ідэі натхнення хопіць яшчэ на шмат гадоў наперад. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».